У Беларусі пачалі адключаць ацяпленне, пры гэтым надвор'е ў нашай краіне пагаршаецца. Чакаецца пахаладанне і замаразкі. Што рабіла Анжаліка Мельнікава ў Беластоку і як Арына Сабаленка зноў спрабуе апраўдаць маўчанне пра вайну. Гэта праграма Белсат онлайн і мы пачынаем. Учора ўвечары ў Менску 21-гадовы кіроўца Сітраена справакаваў ДТЗ на Ігуменскім тракце. Выязджаючы з прылеглай тэрыторыі, малады чалавек не прапусціў форт, што рухаўся па галоўнай дарозе. І адбылося моцнае сутыкненне. На месцы здарэння працавалі медыкі і супрацоўнікі ДАІ Ленінскага раёну. Кіроўца Сітраена пасля агляду ад шпіталізацыі адмовіўся. Нагадаем залатое правіла, што пры выездзе з жылых зонаў і двароў кіроўцы абавязаныя саступаць дарогу ўсім транспартным сродкам і пешаходам. Генеральная пракуратура скіравала ў суд справу 35-гадовага замежніка, які учыніў зверскую расправу над уласную сям'ёю. Летась у кастрычніку мужчына ў стане алкагольнага ап'янення на вачах у дзяцей забіў сваю цяжарную жонку. Ад нажавых раненняў жанчына памерла на месцы. На гэтым злачынца не спыніўся. Ён параніў пасынка, які спрабаваў абараніць маці, а пасля згвалціў непаўналетнюю падчарыцу побач з целам забітай. Калі на месца прыбыў АМАП, мужчына утрымліваў дзяўчынку як закладніцу, пагражаючы ножом, пакуль не быў абязброены. Следства выявіла, што абвінавачаны гадамі здзекваўся з дзяцей. Яму інкрымінаваны адразу 5 артыкулаў крымінальнага кодексу ад катаванняў да захопу закладнікаў. Трое ягоных уласных дзяцей ужо перададзены ў прыёмную сям'ю, а сам злачынца чакае суда пад вартаю. Сённяшняя раніца ў чэрвені абярнулася жахам для мясцовай сям'і. Хлопчык ва ўзросце 1 года і 7 месяцаў выпаў з акна кватэры на другім паверсе. Маці дзіцяці літаральна на хвіліну пакінула яго без нагляду, а бацька ў гэты час яшчэ спаў. Застаўшыся адзін, хлопчык здолеў забрацца на падваконне, адчыніў створку і сарваўся ўніз. Пра гэта паведамляе следчы камітэт. Бацькі, убачыўшы дзіця на зямлі, адразу выклікалі хутку. Медыкі канстатавалі ў малога вельмі цяжкія траўмы галавы. Цяпер ён у рэанімацыі. На месцы здарэння працуе следча-аператыўная група. Спецыялісты праводзяць агляд тэрыторыі і апытваюць відавочцаў. Следчым трэба высветліць дакладныя прычыны і ўмовы, што прывялі да гэтага няшчаснага выпадку. Беражыце сваіх дзяцей і не пакідайце іх адных у пакоях з адчыненымі вокнамі. Набліжэнне доўгіх выходных традыцыйна паралізавала пункты пропуску на выезд з Беларусі ў еўразвяз. Самая крытычная сітуацыя склалася на пераходзе Берасце. Сёння там сабралася звыш 700 легкавікоў і амаль паўсотні аўтобусаў. Людзі вымушаныя чакаць афармлення больш за сотні. Пасажыры аўтобусаў скардзяцца на 13-гадзіннае чаканне толькі перад беларускім шлагбаумам. Праз вялізныя чэргі Менск-Транс ужо пачаў пераносіць час адпраўлення рэйсаў з Варшавы. Сярод падарожнікаў зноў стала папулярную платная паслуга падсадкі ў аўтобусы, якія стаяць бліжэй да кантролю. Кошт такога манеўру дасягае 50 еўраў. Вандроўнікі папярэджваюць, польскія мытнікі ўзмацнілі кантроль і могуць завярнуць за вываз бытавой хіміі, у прыватнасці пральных парашкоў. Не лепшая сітуацыя і для перавозчыкаў. У польскім кірунку на Казловічах стаяць больш за 400 фураў, а на літоўскіх беняконях каля 230. Пры гэтым шлях у адваротным кірунку ў Беларусь застаецца свабодным. Сёння раніцу чэргаў на ўезд у нашу краіну практычна не было, а праходжанне ўсіх кантроляў займала не больш за 2,5 гадзіны. У нашай краіне афіцыйна стартаваў канец ацяпляльнага сезону. Першым астываць пачала горадня. З сённяшняга дня там адключаюць цяпло ў грамадскіх, адміністрацыйных і прамысловых будынках. Ужо заўтра да марафону далучыцца Віцебская вобласць, якая мінулай восенню адкрывала сезон адной з першых. Працэс традыцыйна праходзіць у некалькі этапаў. Спачатку батарэі робяцца халоднымі на прадпрыемствах, затым у жылым сектары. У апошнюю чаргу цяпло знікне ў сацыяльных аб'ектах, школах, дзіцячых садках і больніцах. Пастанову аб адключэнні мясцовыя ўлады прымаюць на аснове прагнозаў. Для гэтага сярэднесотневая тэмпература павінна трымацца на адзнацы плюс 8 градусаў і вышэй цягам 3 сотняў запар. Мастачка Наталля Бордак, вядомая як Наталка Хвоя, падзялілася ўспамінамі пра былую спікерку Каардынацыйнай рады Анжаліку Мельнікаву. Жанчыны пазнаёміліся ў жніўні 2020 года на мітынгу ў Нясвіжы. Наталля памятае Анжаліку як смелую актывістку, якая адкрыта крытыкавала рэжым і ладзіла роварныя акцыі пад нацыянальнымі сцягамі.
Паводле мастачкі Мельнікава была спагадлівую і просталінейную. Яна запрашала паплечнікаў да сябе дадому, а пазней ужо ў эміграцыі дапамагала самой Наталі. Анжаліка распаўсюджвала інфармацыю пра арыш зямлячкі і заклікала купляць яе карціны, каб падтрымаць мастачку ў цяжкай сітуацыі. Аднак часам Наталя заўважыла дзіўныя змены. Калі Мельнікава жыла ў Беластоку, ейнае стаўленне зрабілася халодным, а вясной 21-го года яна раптоўна выдаліла Наталю з тэлеграму і агульных чатаў. Больш за тое, з сацетак Мельнікавай зніклі ўсе ранейшыя відэа і фотаздымкі з пратэстаў. Сёння Наталі Бордак цяжка паверыць у версіі пра працу Анжалікі Мельнікавай на спецслужбы. Але яна прызнае, гісторыя выйшла вельмі бруднаю. Мастачка кажа, што адчувае сябе як на раздрожжы, бо тая Анжаліка, якую яна ведала асабіста, зусім не падобная да той жанчыны, пра якую пішуць у апошніх расследаваннях. Першая ракетка свету Арына Сабаленко ў інтэрв'ю часопісу Esquire паспрабавала растлумачыць сваё шматгадовае маўчанне і ухіленне ад палітычных тэмаў. Тэнісістка паскардзілася на напады медыяў і іншых гульцоў, якія патрабавалі ад яе выразных словаў пра вайну і сітуацыю ў нашым рэгіёне. Вашай увазе. Быў яшчэ той момант на адкрытым чэмпіянаце Францыі, калі вас пачалі распытваць пра палітыку. Я не хачу вас пра гэта пытацца. Гэта было некалькі гадоў таму. Так, я не хачу, ведаеце. Я не хачу казаць пра гэта публічна, як гэта было ў іхным выпадку, але мне цікава, чаму вы навучыліся з гэтага досведу, калі вас прасілі выказаць сваё меркаванне пра ваш урад ці пра тое, што вы думаеце наконт пэўных геапалітычных пытанняў. Разумееце, мяне тады не задавальняла тое, як людзі на мяне накідваліся. Гэта быў вельмі складаны момант. І цалкам відавочна, што ніхто не хоча гэтай вайны. Ні з якага боку, ні з расейскага, ні з беларускага, ні з украінскага, вядома. І было сапраўды цяжка, што мне давялося выказаць сваё меркаванне. Я ж не эксперт. Навошта мне наогул пра гэта казаць? І бачыць, як іншыя гульцы абмяркоўваюць гэта і кідаюць у нас абвінавачванні. Нібыта мы да гэтага датычныя. Гэта быў вар'яцкі напружаны момант. А я была маладая. Я разумею, я ўсё яшчэ маладая. Але ўсё ж, колькі мне было гадоў, калі гэта здарылася 4 гады таму. Каля 23, што я наогул разумею ў палітыцы? Чаму вы пытаецеся ў мяне, як гэта робяць усе гэтыя прадстаўнікі медыяў? Я думаю, яны проста не разумеюць, навошта ім пытацца ў спартоўцаў пра гэта. Вось гэта быў складаны момант. Аднак такая пазіцыя па-за палітыкай не спыняе крытыку ў бок Сабаленкі. Нагадаю, толькі што украінскія тэнісісткі дагэтуль катэгарычна адмаўляюцца рукацца з ёю пасля матчаў. Для іх маўчанне Арыны і ейная блізкасць да лукашэнкаўскага рэжыму застаюцца праяву маральнай непаслядоўнасці, якую немагчыма апраўдаць ані статусам першай ракеткі свету, ані маладым узростам. Беларускі памежнік перасек мяжу з Літвою ў Шальчынінкайскім раёне. Інцыдэнт адбыўся каля закрытага пункту пропуску Кракунай. Пра гэта паведамляе літоўскае выданне «Элерытас». Як піша выданне, са спасылку на службы аховы дзяржаўнай мяжы Літвы на беларускім баку былі 4 ўзброеныя памежнікі. Яны падышлі да лініі мяжы ў ваколіцы былога пункту пропуску Кракунай. З беларускага боку Гёранёны, які быў закрыты ў 2020 годзе. Адзін з іх перакрочыў беларуска-літоўскую мяжу, сеў на бетонны блок, што перакрывае праезд, і неўзабаве вярнуўся назад. Парушэнне зафіксавалі літоўскія памежнікі, якія ахоўваюць гэты ўчастак мяжы. Пасля інцыдэнту ў падраздзяленні службы аховы дзяржаўнай мяжы Літвы распачатае дасудовае расследаванне. Ім кіруе пракуратура Віленскай акругі. Падрабязнасці чытайце на belsat.eu. Надвор'е ў Беларусі пагаршаецца. У пятніцу на большай частцы тэрыторыі пройдуць дажджы. Днём тэмпература паветра не падымецца вышэй за плюс 13 градусаў. У суботу захаваюцца кароткачасовыя ападкі, а раніцаю месцамі чакаецца слабы туман. Пры гэтым дзень будзе самым цёплым за уікенд. Слупкі тэрмометраў падымуцца да плюс 18. Ноччу ў нядзелю чакаюцца замаразкі да мінус 1 градуса, а днём тэмпература паветра складзе ад 8 да 15 цяпла. І на гэтым мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся.